Христе, надія збавлення, наше життя воскрешення. Ми до Тебе у час смерті, серце і в очі вздимає. Ти звідав смерть і покути, крижа жахливые муки, перед Тайцом у покоры тихо отдал своего духа. Ты, пастырь наш милосердный, взял на себе нашу немощь, и ты, кто терпит с тобою, на лоне Бога примаешь. Пане, прибитый до крижа, и сердцем дідай открытым, хворих городних примаєш, капсум глибокі сутешить. Вось брами пекла зламаны, іде уже наш пераможца, каб на зямлі нас утешить і пасля смерти даць неба. Тым, што ўжо спяць у спакоі, ты, Пане наш милосердный, дай радость у Твоем доме, славили каб Тебе вечно. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Паважаныя ў Хрысце, дарагія браты і сёстры, таксама хочацца ад усяго сэрца всіх вас прывітаць у гэты нядзельны дзень, калі маці касцёл ушаноўвае памяць усіх святых. Я вельмі цешуся, што нашу парафіяльную супольнасць упрыгожваюць сваёй прысутнасцю ксёндз Олег з Мінску, з парафіі святога Яна Евангеліста, разам са сваімі дзеткамі, моладдзю, дзяўчынкамі, скаўтамі, які з'яўляецца душпастарам гэтых маладых людзей. І я вельмі цешуся, што сваёй прысутнасцю вы нашу буцлаўскую зямельку упрыгожваеце. Ксёндз Олег здзяйсняе гэтую еўхарыстыю за нашу парафію, просячы Пана Бога шчодрага благаслаўлення, таксама благаслаўлення на час адновы нашай святыні і рэстаўрацыі, а таксама скіруе да нас Божае Слова і памоліцца за ўсіх нас прысутных. У гэтым часе, хто хацеў бы прыступіць да сакраменту споведзі, буду спавядаць у канфесіянале. Дзякую Айцу Алексею за і прывітанне, і за гасціннасць, заўсёды адкрытае сэрца. Ханай, сёння мы прыходзім, каб разам з Марыяй сустрэцца з яе сынам, нашым збаўцам Езусам Христом. Хочам яму даверыць не толькі нашае жыццё, нашы ўсе справы, але сёння асаблівы спосаб даручыць Божай міласэрнасці ўсіх нашых блізкіх памерлых, якіх сёння ўзгадваем, за якіх сёння хочам маліцца. Каб эта наша малітва была плённай, на пачатку стане ў праўдзе перад Богам і перапросім яго за ўсе нашыя грахі і правіны. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых,
и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Амен. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі ступокой супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Володару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи і світу, прийми молення наше, які сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищийший, Єсу Христе, з Духом Святим ухваляє Бога Отця. Амен. Молимся. Спрадвечны Божа, выслухай ласкаво наши молитвы, якія мы узносим до Тебе, з верою Твоего воскреслого Сына. Умацуй нашу надею, что и мы, разом с Твоими померлыми верниками, повстанем з мертвых до життя вечного. Праз Пана наша Єсуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читание книги Ева. Ева сказала отказ: «О, каб вы были записаны словы мои, каб были змешаны у книзе, каб железным разцом з воловом навеки были выразаны на камені. Я ведаю, Откупитель мой живе, і у апошні день подымется над пылом. Нават пасля таго, як скура моя ападзе, я ў целе убачу Бога, убачу Яго сам». Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан моє світло і моє збавлення. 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 Кого ж мне бояться? Пана хова життя моего. Кого ж мне полохаться? Пан моє світло
Аднаго я прашу, пане, толькі гэтага жадаю, каб жыць мне ў доме пана ва ўсе дні жыцця майго, каб сузіраць хараство пана і наведваць яго святыню. Пачуй, пане, голас мой, калі я клічу, змілуйся надо мною і адкажы мне. Буду шукаць твайго обличчя, пане, не хавай ад мяне свайго твару. Пан маё святло і маё збавленне. Веру, што ўбачу дабрыню пана у краіне жывых. Спадзявайся на пана, будь мужным, няхай мацуецца сэрца тваё, спадзявайся на пана. Пан маё святло і маё збавленне. Читание первого послания святого апостола Павла до Коринфянам. Браты, теперь Христос воскрес з мертвых, перший нет сярод тых, якія заснули. Покольки праз человека пришла смерть, гэтак праз человека и воскрешение мертвых. Бо як у Адаме все помирают, гэтак и у Христе все будут оживлены, кожны ў свой час. Першы Христос, потом тыя, хто належыць Христу падчас прыйсця ягонага. Гэта Слово Божие. Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Jesús Христос, першородного сярод померлых, Яму хвала и моц на веки вечные. Амен. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Łuki. Хвала Тебе, Пане. Было около 6 гадзіны, і цемра ахінула ўжо зямлю аж до 9 гадзіны. Сонца зацьмілася, і заслона ў святыні разарвалася пасярэдзіне. І Езус закрычаў моцным голасам: «Ойча, у руки Твае аддаю дух мой». І сказаўшы гэта, сканаў. І вось чалавек па імені Юзаф з Арыматэі, горада юдэйскага, дарадчык вялікай рады, чалавек добры і справядлівы, які не згаджаўся з яе пастановай і ўчынкамі, які чакаў валадарства Божага, прыйшоў да Пілата і папрасіў цела Езуса. І зняўшы яго, захінуў палатно і паклаў у высечанай магіле, у якой яшчэ ніхто не быў пахаваны. У першы дзень тыдня на досвідку жанчыны прыйшлі да магілы, несучы прыгатаваныя пахучыя алеі, і убачыўшы камень адсунуты ад магілы, але, увайшоўшы, не знайшлі цела пана Езуса. І калі яны стаялі у разгубленасці, раптам з'явіліся перад ім два мужчыны у бліскучым адзенні.
Напалоханыя жанчыны схілілі твары свае да зямлі, а тыя сказалі ім: «Чаму вы шукаеце жывога сярод мёртвых? Яго тут няма, ён уваскрос». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Umiłowani w Chryście, braty i siostry, u dzień uspominu naszych bliskich pamiernych, wiernych, za jaki się Kościół modli w osobliwy sposób. Mają wielmi bogaty, zastawlony stol Słowa Bożego. Mają aż 3 takie formulary Słowa Bożego, które dzisiaj nam przypominaje tę odwieczną prawdę. Ту правду, про яку сьогодні обвістили аньоли гэтым жанчынам. Чаму вы шукаеце жывога сярод мёртвых? Яго тут няма. Ён уваскрос. І думаю, гэта найважнейшая правда, так направду, сённяшняга дня. Тады, калі мы схіляем нашы галовы да малітвы у інтэнцыі нашых блізкіх памерлых, калі мы іх узгадваем, то вельмі важна, каб наше сэрца напаўняла менавіта вось гэтая вера. Яго тут няма. Ён уваскрос. А так як Христос памёр уваскрос, так і мы, якія верым у Христа, таксама уваскрэснем. Яна і вельмі важна, каб гэта праўда была выпісана не толькі вось на картках Євангелля, але выпісана на наших серцях. Так як сьогодні читаємо у першому читанні книги Йова, де Йов так і каже, що каб були записані гэты словы і каб змешчаныя у кнізе, каб жалезным ральцом з волавам навеки было выразано на камені, на чымсьці трывалым, тое, што не знішчанае будзе. Вось гэта праўда аб тым, што Бог запануе над усім. Што так, як сёння чытаем, «Адкупитель мой жыве і ў апошні дзень падымецца над пылам». Над якім гэта пылам падымецца наш Адкупитель, наш Збаўца. Добра ведаем, што Бог стварыў чалавека з пылу зямлі. І калі мы будзем на пахаванні, то пачуем гэтыя словы, што з пылу ты паўстаў, і пыл вернешся. Але сёння праз Йова мы яшчэ раз прыпамінаем гэту праўду, вельмі важна для кожнага з нас, якая мае быць сапраўды выпісана на нашых сэрцы, што наш Адкупитель стане над гэтым пылам, каб яго вярнуць да жыцця. Так, як сёння мы чулі ў Евангеліі, каб мы уваскрэслі разам з Христом. Гэта вельмі важная праўда нашага жыцця, у якой моцна верым, з якім жывем, ідзем праз гэта жыццё, з праўдай о нашым уваскрэсенні, у нашым жыцці вечным. Але сёння таксама Евангелие дае нам вельмі важныя, думаю, словы, пэўнае такое суцяшэнне, падтрымкі, бо описывая гэты момент смерти Иисуса Христа. И так сёння мы читаем у Евангелии паводле Лукі: «Было каля 6 гадзіны, і цемра ахінула ўсю зямлю аж до 9 гадзіны. Сонца зацьмілася». Ганыя вонкавыя гэтыя знакі вось гэтай цемры, сонца, якое зацьмілася, якія паказваюць, што штосьці адбываецца. Але у гэтай цемры мы бачым не толькі гэта вонкавыя знакі прыроды, але разумеем, што гэтай цемрай чалавечага жыцця з'яўляецца ў першую чаргу гэта грэх цяжкі, які забівае ў нас жыццё, які кідае нас у адхлань, які пакідае нас самых. І ў гэтым хоча злы кожнага з нас пераканаць, што калі мы саграшым, што калі
порушим Божьи наказы, то будем откинутые, что для нас остается только темра, что мы уже никому не потребные, что милосердность уже не для нас. Але ведаем, что это подман. Ведаем, что это подман, який уже бере свой початок з книги Буття, з першородного граху. Коли дьявол, який спокусив Адаму і Єву, так само праз гэты грэх выкрывіў іхны погляд на Бога. Гэты вобраз Бога, які быў так направда зменены з Бога, які з'яўляецца блізкім айцом, сябрам, з кімсьці, хто Адам праводзіў размовы, стаўся кімсьці страшным, перад якім Адам хаваецца, пачынае яго баяцца. Так дзейнічае злы, так дзейнічае грэх. І ён выкрыўляе Божы вобраз у жыцці кожнага з нас, што раптам Бог стаецца кімсьці чужым. І таму Пан Езус сёння прыходзіць і заходзіць у гэты адхлань пасля сваёй смерці, каб усіх адтуль, каб кожнаму даць надзею, каб кожнаму сказаць, што ты мне патрэбен, што я цябе вызваляю, я цябе откупил на крыжы. Я тебя настолько люблю, что отдаю свое жыццё. Гэтае слово сёння Господь кіруе да кожнага з нас. Слово поўнае любові. Слово, што для кожнага з нас ёсць надзея. Што ніхто з нас не адкінуты назаўсёды праз Бога. Што ягоная любоў большая за нашы слабасці, за наш грэх. Што ягоная любоў, якая вяртае да паўнаты жыцця. Хай сёння хочам за Езусам Христом скіраваць да нашага Бога Айца гэтыя словы: Ойча, у руки Твае аддаю дух мой. Ойча, у руки Твае аддаю маё жыццё. Усё, чым жыву. Усе мае справы. Усё, што для мяне важнае, у Твае руки аддаю. Бо ведаю, што у Тваіх руках гэта не загіне, што яно набярэ пэўнай такой вартасці вечнай. Бо тое, што будзе ў Богу, тое, што я збіраю для Бога, што Яму аддаю, тое застаецца ў вечнасці. Бо Бог ніколі на сілу не забірае ад нас. Ён нічога не змушае. Ён дае гэту пэўную свабоду, у якой мы можам дасведчыць гэтай паўнаты еднасці і любові. Але сённяшняе Евангелие маем яшчэ адзін такі цудоўны вобраз і паставу чалавека Юзефа з Арматеі, які быў дарадчыкам Вялікай Рады, як евангеліст Лука піша, чалавекам добрым і справядлівым. Ён бярэ цела Езуса Христа, захінуў яго ў палатну і паклаў у высечанай магіле, у якой яшчэ ніхто не быў пахаваны. Знак любові да чалавека памерлага. Знак любові, які праяўляецца ў гэтым такім клопаце, адданне апошняй такой пашане. І паглядзіце, што сёння, в сённяшні гэты дзень, калі Касцёл успамінае ўсіх верных памерлых, а мы разам з ім, сёння нашы крокі скіруем таксама на могілкі, дзе пахаваны нашыя блізкія памерлыя. Гэта ёсць такі знак гэтай любові. Знак таго, што мы жывем надзеяй. І сёння, калі мы будзем на могілках, дзе пахаваны нашы блізкія памерлыя, скіруйце гэтую малітву, якую сёння прамовіў Езус Христос
з вышыні крыжа. Ойча, ў рукі Твае аддаю дух майго таты чи мамы, майго мужа, жонкі, бабулі, дзядулі. У рукі Твае, Ойча, аддаю іх дух. За іх сёння малюся асаблівы спосаб. За іх сёння ахвяроўваю гэтую святую імшу. Прымаю камунію святую, каб яны мелі жыццё вечнае. Табе, Ойча, іх давяраю. Той, які з'яўляецца крыніцай жыцця, той, які даў пачатак іхнага жыцця, які вёў праз жыццё, благаславіў, дапамагаў. Табе, Ойча, давяраю іх сёння і прашу, прымі іх у Тваё валадарства. Хай наша малітва і наша малітоўнае вось гэта трыванне, чуванне прывядзе да жыцця вечнага нашых блізкіх памерлых, бо яны за сябе маліцца ўжо там не могуць, патрабуюць нашай дапамогі, патрабуюць нашай малітвы. Таму гэта наш святы абавязак, які выплывае з гэтай нашай любові за тых, з кім мы жылі, каго мы добра пазналі, ад каго дасведчылі дабрыні і любові. Ойча, у рукі Твае аддаю іх дух. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога і цалусемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, всепабачнага і неабачнага, і адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святого, з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, на трэці дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны на адпушчэнне грахоў і чакаю воскрэшэнне памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Праз Езуса Хрыста, які перамог смерць і хоча прывесці ўсіх людзей да хвалы з мёртвых паўстання, даверым Богу нашыя просьбы і малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён, удзяляючы святыя сакрамэнты, вёў людзей да новага жыцця. Цябе просім. Молімся за ўсіх памерлых вернікаў, каб так, як зерне, кінутае ў зямлю, яны абудзіліся да жыцця ў вечным шчасці. Цябе просім. Молімся за памерлых святароў, законных сясцёр і братоў, каб Хрыстус, якога яны наследавалі ў сваім жыцці, стаў іх узнагародаю. Цябе просім. Молімся за памерлых кіраўнікоў дзяржаваў, правадыроў народаў і дзеячаў культуры, каб у небе Бог быў іх айцом і праўдай, якую яны шукалі, а таксама хараством, якім яны захапляліся ў стварэннях. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых бацькоў,
родных, дабрадзеяў і ўсіх, за каго мы абяцалі маліцца, каб, дзякуючы Божай міласэрнасці, яны былі далучаныя да шэрагу святых. Цябе просім, молімся за нас тут прысутных, каб мы былі вольнымі ад зямных упадабанняў і шукалі вечных каштоўнасцяў. Цябе просім. І молімся за ўсю нашу парафію, о Божым благословленні, зрастанні ў веры, стомна трывання пры Господі, а для ўсіх памерлых дары жыцця вечнага. Цябе просім. Божа, праз заслугі Твайго дзінароднага Сына, выслухай нашыя пакорныя малітвы, будь міласэрны да ўсіх памерлых вернікаў і прымі іх да свайго валадарства любові і спакою. Праз Христа, Пана нашага. Амен. Які за нас цярпеў ад ранаў, Езу Христе, Пане милый, змилуйся над нами. Які за нас цярпеў ад ранаў, Езу Христе, Пане милый, змилуйся над нами. Які за нас цярпеў ад ранаў, Езу Христе, Пане милый, змилуйся над нами. Окажи, о добрый Пане, всім померлым змилование, дай им вечно спочивание. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам и всему Костюлу Святому. Пане наш Боже, глянь ласкаво на ахвярные дары, якія мы Табе приносим, а усіх померлых вернікаў прымі ў славу Твайго Сына, з якім нас яднае гэтае вялікі сакрамент любові, праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серце. узносим их до Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годно гэта и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён адзін прыняў смерць, каб нас усіх выбавіць ад смерці вечнай, і сам аддаў сваё жыццё на крыжы, каб усе мы маглі жыць з Табою навекі. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе з радасцю усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вершинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вершинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваляць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснай моцу і Духа Святога, Ты ўсё оживляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру.
Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прися у хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама яго цудоўнае ўваскрасенне неба ў шчасце, і чакаючы яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэту жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбранікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай і Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымує на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Твоей волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваё дышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорвае свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойче всемогутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Amen.
Молімся да Отца Небесного, як нас навучив наш Пан Єсус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога. Дай ласкаво супакою дні наші, дапамажы нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху и захаваны ад усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Вот Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас супокоем. Вось баранок Божий, вось той, кто бере на себе грехи свету. Щасливые покликаны на вечеру Егону. Пане, Я не вартий, как Ты войшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Я у воскресенні жыццё, кажа Пан. Хто верыць у мяне, калі і памрэ, жыць будзе. І кожны, хто жыве і верыць у мяне, не памрэ навекі.
Молимся. Просим Тебе, добрый Ojcze, uczyni все померлые верники, за яких мы склали Тебе пасхальную ахвяру, увайшли у владарства Твоего святла и супокою, праз Христа Пана нашего. Амен. Присядьте, коли ласка, послухайте парафіяльні об'яви. Переживаем неделю, молитву за наших спадшылых продкаў, родных і блізкіх. Памятаем, што у часе актаві можна кожны дзень атрымаць адпустак і можам ахвяраваць за кагосьці аднаго з памерлых, маючы чыстае сумленне, непрывязанасць да граху, наведаванне могілак, жадана прыняцце камуніі святой і ў еднасці з Панам Богам прабываючы. Заахвочваю да штодзённай еўхарысты, у часе якой мы будзем узгадываць імёны нашых спачылых продкаў і давяраць іх душы Божай міласэрнасці. У панядзелак святая імша ў 9 гадзін раніцы. У аўторак, сераду і чацверг у 18 гадзін, у пятніцу таксама у 9 гадзін раніцы святая імша. У суботу у 12 гадзін памятаем, што айцы францисканцы з розных куточкаў нашай радзімы прыедуць у гэты дзень, каб пабыць разам каля Божай Маці, памаліцца за радзіму нашу, за свае парафіі, таксама за душы спачылых і ўмацавацца святасцю гэтага месца. 9 у нядзелю святая імша у 10 і 12 гадзін. Шчыра хочацца ўсім вам падзякаваць, хто працаваў на гэтым тыдні пры касцёле, дапамагаў у розных такіх гаспадарчых справах. Асабліва дзякую хлопцам нашай парафіі, якія так арганізавана, вельмі спрытна ўсё ў свой час зрабілі. Асабліва пану Яну дзякую вам заўсёды. Вы для мяне такі незамянімы чалавек у розных справах. Таму дзякую, нехай Бог адудзячыцца і вам. Шчыра таксама дзякую за ўсе ахвяраванні і дары, якімі прычыняецеся да утрымання касцёла і парафіі. Ну і асабіста дзякую за невялічкія дробязі пачастункаў вашых, якімі паказваеце, што кімсьці для вас з'яўляюся важным. Дзякую за гэта. Ну і мае дарагія, хачу, каб вы паглядзелі, што ёсць у нашай зямельцы дзяўчаткі, якія не толькі на дыскатэку і півосік там якісьці за вуглом, але з ружанцам, паглядзіце, нават такіх пухавікоў у іх няма, а нават хтосьці ў калготачках і цэлую імшу, і нават не дрыжаў, а Богу маліўся, і так яны красіва спявалі. Таму не кажыце, што маладзёж дрэнная такое, вот мы былі, вот у нас было, а цяпер ні да чаго маладзям. Паглядзіце, і Богу моляцца, і захацелі вось прыехаць і пабыць тут, у гэтым месцы, і гэта прыгожае сведчанне. Таму, дзяўчаткі, дзякую вам, айцу Олегу жадаем Божага благаслаўлення, і нехай Дух Божы кіруе вашай паслугай, бо не толькі дзяўчынкі, ёсць і хлопчыкі, і юнакі, і сем'і, і дарослыя, і ўсё гэта ў кампетэнцыі айцоў хрыстусоўцаў, якіх заўсёды сардэчна вітаем у нашай парафіі. Мае дарагія, добрай нядзелькі вам, будьце здаровенькія. Ну і яшчэ раз нагадаю, выкарыстайце гэты шанец, нагоду, каб маліцца за нашых продкаў. Яны вельмі шмат нам пакінулі, і мы маем абавязак і нават хрысціянскі доўг ушанаваць іх памяць сваёй малітвай і сваёй прысутнасцю. Цяпер адбудзецца выстаўленне найсвяцейшае сакрамента і малітвы да Божай Маці з просьбай, каб яна агарнула сваім плашчом тых, каго мы любім, а каго ўжо няма разам з намі. О, найсвятейша гостыя, вядзі нас да нябесных брам, трывожаць моцы нас варожыя. О, спамажы нас, дай сілу нам, адзіны ў Тройцы, Бог святы. Табе хвала ва ўсе вякі,
калі закончыцца наш шлях зямны, о валадарства сваё прымі. Амен. Будь прославленный, Пане Иисус Христе, укрытый этом на святейшем сакраменте. Стаем перед Твоим обличчям, как праз Твою Маті, Марию, и нашу Матулю, кіровать все наши просьбы, интенции, все то, что лежит на нашем сердце, все то, что сегодня хочем доверить Тебе. Modlячись за нашу країну, за весь народ білоруський, а в духа покаяння, поєднання з Тобою. Сьогодні в особливий спосіб довіряємо Твоїй милосердності наших близьких померлих, яких носимо в наших серцях, об яких завжди пам'ятаємо. Особливо в цей час ласки хочемо випрошувати пробачення всіх їхніх грехов і слабостей, наступства цих грехов, і з просьбою прийняти їх до супольності збавлених. Kyrie eleison. Chryste, poczuj nas. Ojcze z nieba Boże, Synie Odkupiciel światu Boże, Duchu Święty Boże, Świętая Trójca Jedyny Boże, Świętая Maryja, Świętая Bogorodica, Świętая Panna nad Pannami, Maci Chrystowa, Maci Kościoła, Maci Miłosierności, Maci łaski Bożej, Maci nadziei, Maci Preczystая, Maci Беззаганная, Maci Непорушная, Maci Niewinная, Maci Najmilejsza, Maci Najcudowniejsza, Maci Dobrej Rady, Maci Stworzyciela, Maci Zbawiciela, Panna Najmudrejsza, Panna Chwały Godna, Panna Прославленная, Panna Могутная, Panna Łaskawa, Panna Wierna, Lustra Sprawiedliwości, Stolica Mądrości, Przyczyna naszej radości, Świętynia Duchowna, Świętynia Chwalebna, Świętynia Sławna Pobożności, Róża Mistyczna, Wieża Dawidowa, Wieża z kości слоновой, Золоты домie, Ковчег заповету, Брама небесная, Зорка ранішняя, Оздоровление хворых, Притулок грешных, Полегка мигрантов, Сутяшальница засмучених, Успомога християнов, Королева анёлов, Королева патриархов, Королева пророков, Королева апостолов, Королева мучеников, Королева веровызнавцев, Королева паннов, Королева усіх святых, Королева без граху першароднага зачатая, Королева ў неба ўзятая, Королева ружанца святога, Королева сем'яў,
Королева супокою, королева Беларуси, Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, да. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, Баранку Божий, який береш на себе грехи свету. Молися за нас, Святая Богородица. Как сталися мы годными обетованию Христовых. Молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшего завсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью праз Христа Пана нашего. Аминь. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не не погорчай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас. Молитва святого Бернарда, памятуя Найсвятейшая Панна Мария, что николи не здаралася, каб покинула того, кто до Тебе утекая. Тебе на допомогу клича, Твоей опеки просить. Гэтым довером натхнёны до Тебе, о Панна над паннами и Мати наша имкнуся. До Тебе приходжу, перед Тобою грешный плачучи стою. О Мати Слова, не погарджай словами моими, але почуй их ласкаво и выслухай. Таємницю сакрамента восхваляймо щиро все, тратить моц старое право, бо уже новый заповедь, что нам розум не тлумачить, світло віри принесе Богу вечному у Тройці. Прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от них походить, Давцу вечного святла. Аминь. Молимся. Боже, Ты в Найсвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таемницы Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували у себе плен Твоего откупления, який живешь и владари с Богом Отцом у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Аминь.
хай будет честь и хвала, прославление Иисусу честь и подяка вечно, хай будет Иисусу честь и хвала, хай будет честь и хвала, прославление Иисусу честь и подяка вечно, хай будет Иисусу честь и хвала, Иисусу честь и хвала, Иисусу честь и хвала. Теперь за наших померлых ангел панский отмовим. Ангел панский звестовал Пане Марии и зачала от Духа Святого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Вось я слуга панская, нехай мне станется поводле твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. А слово сталося телом и поселилось меж нами. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а светло вечное нехай им светить. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а светло вечное нехай им светить. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а светло вечное нехай им светить. Нехай odpoczywaють у супокої. Амен. Добрий Єсу, а наш Пане, нехай odpoczywaють у супокої вічним. Амен.
У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Віру у Бога, Отця усімагутного, Створителя неба і землі, і у Єсуса Христа, Сина Його одиного Пана нашого, який був зачатий від Духа Святого, народився з Діви Марії, замучений при Понтськім Пілаті, укрижований, помер і був похований. Зійшов до тхлання, третього дня воскрес, узійшов на небо, сядеть праворуч Бога Отця усімогутного, оттуль прийде у хвалі судить живих і померлих. Дух Святого, святий костел католицький, єдність святих, отпущення грехов, у воскрешення померлих, життя вечное. Амин. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба наша штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, які мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Амин. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрадвеку, теперь заўсёды и на веки вечные. Амин. О Мария, без граху першародна зачатая, молись за нас, кто у Тебе поратунку шукая. О мой Езу, пробачь нам провины наши, захавай нас от огню пекельного, проведи все души на небо и допоможи особливо тым, кому найбольш потребна Твоя милосердность. Таямница першая частки хвалебной з мертвых паўстання Езуса Христа. Калі прийшла субота на світанні першого дня тижня, прийшла Марія Магдалена і другая Марія поглядеть могилу. Анёл же сказав жанчинам: не бойтеся, бо ведаю, що ви шукаєте Єзуса укрижованого. Яго нема тут, ён у воскрес, як і сказав. Хлеба наша штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, які мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Амин. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных,
теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Як была спрадвеку, теперь и заўсёды, и на веки вечные. Аминь. Молися за нас, кто у Тебе паратунку шукая. Прабач нам правины наши, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твоя милосердность. Таямница другая частки хвалебную небаўшэсце Иисуса Христа. И вывел из места добытания, и, поднявши руки свои, благословил. Коли благословил, стал отдаляться от них и узноситься на небо. Анёлы сказали, чаго стоите, узираючися на небо. Это Иисус, узятый от вас на небо, придя так само, як бачили вы его узыходячим на небо. Хлеба наша, штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь.
Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Як была спрадвеку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Молися за нас, кто у Тебе поратунку шукая. Прабач нам провины наши, захавай нас ад огню пякельного, провядзі все души на небо, и дапамажы асабліва тым, кому найбольш патрэбна Твоя милосердность. Таямница 3 частки хвалебной с послания Духа Святого. И коли кончаўся дзень Пятидесятницы, все были однодушно разом. И з нячыўку пачуўся гук з неба, быццам ад наляцеўшага буйнага ветру, ды напоўніў увесь дом, дзе яны сядзелі. И показались им поделенные языки, быццам огнявые, и посели на кожным з іх, и наполнились все Духом Святым. Хлеба наша, штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, які мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь.
як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амин. Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. Прабач нам правіны нашыя, захавай нас ад агню пякельна, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна твая міласэрнасць. Таямніца 4 часткі хвалебнай у небаўзяццяны свяцейшай Панны Марыі. Бласлаўлёная ты дачка найвышэйшым Богом больш за ўсіх жанчын на зямлі. Няхай адорыць цябе Бог вечную хвалою і ўзнагародзіць дабротамі. Бо не пашкадавала ты жыцця свайго, паступаючы справядліва перад Богом нашым. Весь народ сказаў: няхай так станецца, няхай так станецца. Хлеба наша штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амин. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амин. Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. Прабач нам правіны нашыя, захавай нас ад агню пякельна, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна твая міласэрнасць. Таямніца 5 часткі хвалебнай укаранавання Найсвяцейшай Панны Марыі. І знак вялікі паказаўся на небе. Жанчына, апранутая ў сонца і месяц пад нагамі ў яе.
на голове и вянок с 12 зорок. Я поселилася на вышынях, і трон мой на слупе з воблакаў. Хто знайшоў мяне, той знайшоў жыццё і атрымае ласку ад Пана. Хлеба наша штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды і навекі вечныя. Амин. Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. Прабач нам правіны нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна твая міласэрнасць. Тваёй абароне аддаёмся, святая Багародзіца, у нашых патрэбах
Не погарджай моленням нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас заўсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. В имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Помолимся, похвалим Иисус Христос, помолимся за души померлых, за отца Виктора, отца Роберта, ксяндза Франтишка, за семьи Машко, Красковские, Ефимович, Будько, Литвинович, Савицкие, Черовка, Павловские, Лобач, Гарфинкель, Адамович, Мацко, Владарчик, Яршова, Михаил, Мария, Инна, Свистунович, Виктор, Олег, Ганна, Юник Станислав, Мария, Алена, Александр, Мария, Иосиф, Вольга, Адам, Алена, отец Виктор, Иосиф, Алина, Мария, София, Анелия, Франц, Лилия, Сями Будько, Хотянович, Цыгалка, Бобрик, Никитины, Белошицкие, Захаревич, Софья, Харламова, Вольга, Поваляев, Евген, Виктор, души терпячую Чиссу, Сташкевич Иван, Янина, Наталья, Сакович, Бронислав, Юзефа, Франц, Петр, отец Альберт, ксенц Антоний, Дулинец, ксенц Станислав Жук, Станислав, Элеонора, Иван, Бронислава, Андрей, Иосиф, Казимир, Ирина, Дионис, Катерина, Эмилия, Владимир, Галина, Юрий, Софья, Иван, Стефания, Иосиф, Янина, Валерий, Наталья, Владимир, Василий, Клаудия, Антя, Станислав, Владимир, Василий, Алена, Александр, Семьер Макович, Санковские, Михайловские, Бобрик, Матвеева, Лапицкие, Рудникович, Сташкевич, Кукович, Сакович, Кривицкий, Тадеуш, Ратамский Иван, Часлав, Ядвига, Надольская, за померлых наставников Буцлавской школы, вучняў 1974 года выпуску, за ненародженых дзяцей, души терпячых учысцы, сем'яў Грышкевич, Масевич, Будько, Кислых, Акалатович, Жуковень, Иванцевич, Вайтасевич, Головаш, Концевич, Смольские, Леоненко, Томашевские, Котельниковы, Стреминские, Гарнизоновы, Макатович, Альхимович, Веселовский, за померлых наставников Буцлавской школы и одноклассников 1975 года выпуску. Литвинович, Бронислава, Александр, Будько, Алена, Миколай, Иосиф, Викентий, Германович, Гелена, Франц, Валера, Станислав, Эдзя, Аджбета, Янина, Никифорова, Инна, Геня, Юзов, Серафима, Павел, семьи Надольские, Полянские, Роговские, Парфенки, Гриневича, семью Рыбалка, Груст, Будько, Стреминские, Кашкевич, Алена Пекарская, Софья Косач, Антон, Константина, Реня Мечислав, Федзичевы, Николай, Яудакия, Янковские, Болеслав, Янина, Казимир, Юрий, Татьяна, Семи Красовские, Кордович, отец Виктор, Роберт, Олег, Тома, Виктор, Сушко, Людмила, Лёля, семьи Позныш, Андрей, Павел, Адам, Бронислава, Генрих, Данила, Александр, Тамара, Будько Казимир, Мария, Леонид, Мечислав, Зинаида, Михаил, Паулина, Эвелина, Генрих, Виталий, Иван, Эмилия, Кайтан, Алена, Владислав, Игнаций, Олимпия, Алена, Антон,
Франц, Ядвига, Михаил, Иван, семьи Роговские, Васильевич, Будько, Петровская, Франя, Прошка Леонид, Лаврунок Леонид, Кайко София, семьи Штерк, Канаевы, Идуновы, Шишлинцавы, Петрукевич, Багутские, Тамкович Франц, Ганна, Тадеуш, Феликс, Леонид, Зинаида, Анастасия, Казимир, Алена, Татьяна, за семью Герман, Янка, Альбина, Геню, Святослава, Владислав, Колбун, Софья, Иван, Мария, Дарья, Василь, Сивицкие, Юзефа, Станислав, Свита, Бронислав, Алена, Станислава, Гришкевич, Ганна, Миколай, Доленко, Полина, Геннадь, Дорошкевич, Виктор, Валентина, Лубневская, Галина, Миколай, Ядвига, Кристина, Михаил, Игнат, Вольга, Алина, Иосиф, Войтих, Леонардо, Валентин, Дмитрий, Вацлава, Геннадь, Станислав, Ядвига, Владислава, Ганна, Стефан, Бронислава, Надія, Степан, Петр, Миколай, Роман, Франя, Вячеслав, Казимир, Анеля, Роман, Олимпия, Миколай, Ян, Тереса, Винсент, Гелена, Ганна, Винсент, Ян, Марцияна, Петр, Янина, Гелена, Збігнєв, Гелена, Олеся, Анеля, Ганна, Владислав, Эдуард, Ванда, Зофья, Винсент, Часлав, Казимира, Юзеф, Тереса, Зофья, Ядвига, Ганна, Марина, Петр, Мелания, Иосиф, Юзюня, Франц, Ян, Станислава, Плюта, Егор, Акопов, семьи Панкратович, Лавринович, Манулик, Янукович, Рышкевич, Мусницкие, Плюта, Юзефа, Винсент, Юзеф, Гелена, Станислав, Ева, Ян, Станислава, Стефания, Гелена, Тереса, Станислав, Петр, Адам, Леонид, Бронислав, Ганна, семьи Мышковские, Мороз, Микус, Ляговичи, Лаевские, Чантарыцкие, Стефанида, Михаил, Леонид, Катерина, Бронислав, Алена, Галина, Андрей, Мария, Вольга, Иосиф, Владислав, Софья, Бронислава, Владислава, Алена, Иван, Регина, Владимир, Юрий, Евген, Мирослав, Людмила, Ганна, Вольга, Наталья и все померлые родные. Тамкович Иосиф, Валентина, Лагутка, Александр, Будько Зянон, Тереса. Семьи Нестерович, Алена, Константин, Ганна, Степан, Станислав, Тамара, Ярина, Купрович, Алена, Ганна, Косяк, Ганна Косяк, Михаил, Янина, семьи Добранские, Тур, Гапанович, Клеопатра, Мечислав, Мальвина, Иван, Геннадь, Иван, Станислав, Евгений, Цагелка Петр, Юлия, Евгений, Михаил, Петр, Зинаида, Владимир, Вольга, Антониш, Юзефа, Петр, Алексей, Ксенс Франтишек. Алексей Гайдук, Ляшкович, Эдуард, Изабелла, Станислав, Иосиф, Тадеуш, Адамович Владислав, Мария, Михаил, за померлых наставников Буцлавской школы, за Ядвига, Владислав, Алена, Юзефа, Янина, Станислав, Мария, Чеслав, Адамович Владислав, Мария, Михаил, Алексей Гайдук, Петр, Зузанна, Иосиф, Ляшкович Эдуард, Изабелла, Иосиф, Станислав, Леонардо, Кучинский, Михаил, Александр, Геннадь, Владимир Захаровский,
Кратович Сигизмунд, Ганна, Аполлония, Владислава, Александр, Запуста Ян, Янина Ядвига, Будько Станислав, Янина, Евген, Олег, Надея, Стефан, Станислава, Вольга, Роман, Бодослав и усіх померлых сям'ї Кравчонок, Дядела, Мартыненко, Харевич, Будько, Рамуальда, Виталий, Анатолий, Лёля, Миколай, Мария, Франтишка, Тереза, Антоний, Викентий, Вольга Петрунелла, Даниил, Михаил, Юрий. Семьи Апанасевич, Курьянчик, Адамович, Лагутка, Абодич, Костик, Дядела, Юхневич, Гжегош, Зофия, Юзик, Мария, Софья, Янина, Ганечка, Галинка, Франтишка, Синявские, Нина, Бронислав, Ирина, Роман, Тереса, Антось, Марылька, Франтишка, Лёля, Толя, Альберт, Ромуальда, Владислава, Гелена, Бронислава, Миколай, Адоль, Вера, Франтишка, Михаил, Реня, Марылька, Олег, Алёза, Катерина, Дима, семей Абодич, Недведские, Сятковские, Савицкие, Владимир, Часлава, Роман, Марыля, Петр, Осип, Магдалена, Сялицкие, Сабина, Ромуальд, Эдвард, Магдалена, Владислава, Палачанские, Софья, Анатоль, Захаревич, Софья, Тамаш, Леонид, Апанасевич, Станислава, Мечислав, Лавринович, Зофья, Зигмунд, Казимир, Олег, Владимир, Эмилия, Виктор, Николай, Татьяна, Зинаида, Александр, Мазалевские, Иосиф, Гунефа, Антон, Тереза, Станислав, Адамович, Нина, Мария, Александр, Юстина, Эдвард, Вадим, Александр, Савицкие, Франц, Анеля, Казимир, Иван, Аношка, Иосиф, Агата, Костик, Владислав, Ева, Иван, Эмиль, Павловские, Александра, Эдмунд, Лобач, Владислава, Иван, Роман, Борис, Лена, Света, Иван, Николай, Олимпиада, Ирина, Казимир, Барбара, Куприян, Анелия, Ирина, Леон, Елизавета, Алена, Вероника, Ян, Алена, Николай, Марыля, Ева, Рузя, Кратович, Эдуард, Станислава, Здислав, Марыся, Надея, Ганка, Иосиф, Людвига, Николай, Казимир, Юзефа, Ганна, Юзеф, Ядвига, Юзов, Чеслав, Владимир, семьи Голуб, Павловские, Лубневские, Лупинович, Корсак, Харевич, Селевич, Лисица, Лобач, Кучинские, Адамович, Янина, Петр, Анеля, Франц, Иосиф, Игорь, Мария, Вацлава, Валентина, Игнат, Тадеуш, Владимир, Леокадия, Августина, Франц, Гелена, Ганна, Константин, Тамара, Татьяна, Зофья, Казимир, Ян, Бронислава, Людвига, Николай, Анеля, Станислава, Здислав, Ксения, Аршуля, Николай, Чеслав, Николай, Марьян, Иван, Грасия, Ганна, Станислава, Бронислава, Казимир, Станислав, Рамуальда, Франц, Иван, Зофия, Олимпиада, Николай, Казимир, Ирина, Тереза, Лидия, Раймонд, Вацлав, Татьяна, Иосиф, Алла, Наталья, Николай, Константин, Евгения, Семен, Вольга, Гретта, Мария, Светлана, Николай, Алексей, Альяш, Сергей, Аркадий, Александр, Агата, Ганна, Вольга, Феофания, Андрей, Мария, Катерина, Павел, Николай, Иосиф, Алексей, Иосиф, Константин, Павел, Александр, Константин, Алексей, Сергей,
Часлав, Мария, Константин, Вольга, Анатолий, Ганна, Ганна, Катерина, Мария, Петр, Василий, Лилия, Татьяна, Мария, Янина, Тамара, Степан, Вацлава, Вольга, Мартин, Федор, Михаил, Федор, Григорий, Василь, Петр, Татьяна, Нина, Миколай, Часлав, Лякадия, Эмилия, Альжбета, Аделия, Франтишка, Ванда, Вера, Вероника, Александр, Михаил, Часлава, Игорь, Альфонс, Бронислава, Стефан, Теофиль, Бронислав, Виктор, Винцент, Иосиф, Лилия, Эдуард, Здислав, Иосиф, Станислав, Штура, Семей, Штура, Ирлятович, Кирик, Трапящонок, Браковские, семьи Савицкие, Добанович, Лукьянович, Кугач, Косилович, Клемесь, Гимпель, Павловские, Рыжовый, Василенко, Курьянович, Пальчевские, Рудские, Копач, Юшкевич, Дубяга, Гринские, Острейка, Заяц, Шкурдзюк, Рыгарьявы, Дашкевич, Карпович, Павловские, Костевич, семьи Медведские, Шилько, Подрез, Матошка, Кобяк, семьи Трапящонок, Бронислава, Игнат, Вероника, Марцеля, Иван, Боляслава, Ванда, Ганна, Ломский Иван, Мария, Антон, Аураневич, Мацулевич, Табалевич, Трапящонок, Янукович, Витрук, Панкратович, Малафей, Палачанские, Селицкие, Васильевы, Бахдевич, Каткович, Стреминские, Янукович, Роуда, Ядвига, Борис, Полина, Генрика, Ирина, Радшицкий Роман, Надея, Альфред, Анатоль, Иосиф, Штура, Ян, Чеслав, Юзефа, Лидия, Леонида, Станислав, Апанасьевич Николай, Аделя, Стефан, Кристина, Анеля, Кшиштоф, Осадник, Петр, Рабовские, Юрий, Зофья, Константин, Костевич, Чеслав, Агата, Фрида, Иван, Феликс, Ирина, Семей Гриневич, Лаевские, Косяк, Будько, Каткович, Бурдун, Коростик, Груст, Рудковские, Малиновские, Карченко, Захаревич, Мешкунене, Подрез, Мацко, Гмыза, Коляга, Каурус, Чучман, семьи Боротынские, Машузевич, Михаил, Мария Дубины, Мария Дубины, Якубович, Мария, Малькевич, Эдуард, Косуевич, Людмила. Вічний відпочинок дай їм, Пане, а світло вічне, нехай їм світить, нехай відпочивають у супокої вічним. Амен.
вечный отпочинок. Дай им, Пане, а святло вечное нехай им светить. Вечный отпочинок дай им, Пане, а светло вечное нехай им светить. Тебе, Боже, потребно любить на Сионе, Тебе принести присягу в Иерусалиме. Пане, почуй мою молитву, да Тебе прийде кожный человек. Вечный отпочинок дай им, Пане, а светло вечное нехай им светить. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Похваленный Иисус Христос. Навеки вечные. Паважаны ў Христе, дорогие браты и сестры, усіх вас хочется привітаць у гэты нядзельны дзень, у дзень успаміна ўсіх спачылых вернікаў. Калі мы збіраемся на могілках, пахіляючы галовы, задумаем, узгадываем тых, каго мы любілі, памяць, якая жывець у нашых душах, але надзеяй мы сягаем молитвой с просьбой Пана Бога об шчаслівасць вечную і хуткую сустрэчу разам з імі. Трываем у часе актавы молитваў за памёршых у гэтых днях. Мы чытаем імёны прозвішчы з нашага роду спачылых, молімся, заносім сваю молитву і таксама падчас гэтай еўхарыстыі. Але сягоння хочацца памаліцца за нашых братоў і сясцёр, якія святкуюць дзень народзін. Передусім Тимофей, якому споўнілася 18 годзікаў, просім заступніцтва Божай Маці, каб яна агарнула яго сваёй апекай, просім Божага благаслаўлення для Яна Бурдыка і яго сям'і, Юрыя Аскерка і яго сям'і. Молімся за сям'ю Міранович, Яўгена і Кацярыну, аб дары патомства і нараджэнне дзіцятка. Няхай Марыя сваім ласкавым позіркам агарне плашчом апекі і дапаможа выпрасіць у Бога гэты бясцэнны дар для іх. Молімся за шахцёраў з Салігорска, просячы Божага благаслаўлення для іх. Таксама Міхаіла, які святкуе 29годдзя. Молімся ў інтэнцыі цяжка хворай Вікторыі, якая пакутуе. Просім аб моцаванні кволых сілы для яе бацькоў, якія нясуць гэты крыж. Молімся аб ласцы здароўя для паўлоўскага Казіміра. Молімся ў інтэнцыі сям'і Красоўскіх, Казіміра, Галены, Станіслава, Івана, Анны Сяліцкіх, Мальвіны, Антона, Францішка, Вацлава, Трус Владзіміра, Ярашевіч Віктара, Каханович Алёну і Раманюк Наталю. Перапросім Пана Бога, каб годна злажыць еўхарыстыю. Спавядаюся Богу всемагутнаму. И вам, браты и сестры, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды маму Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай добры Бог змілуецца над намі, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, смилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над намі.
Пане, смилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Володару небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, яки береш на себе грехи свету, смилуйся над нами, яки береш на себе грехи свету. Прими моление наше, яки сидишь праворучий Отца, смилуйся над нами. Бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший, Иисус Христе, с Духом Святым у хвале Бога Отца. Амин. Молимся, Боже святловерных и життё справедливых, Твой Сын откупил нас Своей смертью из мертвых повстанием. Змилуйся над усими померлыми слугами Твоими, якие жили с верою во воскресение з мертвых, и одари их вечным счастьем, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читание книги мудрости Соломона. Души справедливых у руках Бога, и не доткнется до них ніякая пакута. У очах неразумных здавалася, што яны памерлі, а іх смерць лічылася няшчасцем. Іх адыход ад нас лічыўся знішчэннем, а яны спачываюць у спакоі. Хоць у вачах людзей яны здаваліся пакаранымі, іх надзея поўная несмяротнасці. Пасля невялікага пакарання яны атрымаюць вялікія даброты, таму што Бог выпрабаваў іх і прызнаў годнымі сябе. Выпрабаваў іх, як золата ў печы, і прыняў іх, як ахвяру усеспалення. Хто спадзяецца на яго, той зразумее праўду, а верны будуць трываць пры ім у любові, бо ласка і міласэрнасць будзе для яго выбраных. Гэта Слово Божае. Дякуем Пану Богу. Спаўленне справядлівых паходзіць ад Пана. Збаўленне справядлівых паходзіць ад Пана. Міласэрны ёсць Пан і ласкавы, доўгацярплівы і шмат міласцівы, не чыніць з намі паводле нашых грахоў і не адплачвае паводле нашых правінаў. Збаўленне справядлівых паходзіць ад Пана. Як літуецца бацька над сынамі, з
змілуецца пан над тымі, хто яго баіцца, бо ён ведае, з чаго створаны мы. Памятае, што мы з'яўляемся пылам, збаўленне справядлівых паходзіць ад Пана. Дні чалавека, як трава, як палявая кветка, ён цвіце. Вецер падзьме на ім, і больш яго няма, і ўжо месца ягонае не паздбе яго. Збаўленне справядлівых паходзіць ад Пана. Але міласэрнасць Пана спрадвеку і аж навекі над тымі, хто яго баіцца, і справядлівасць яго над сынамі сыноў, над тымі, хто захоўвае ягоны запавет і помніць пра выкананне ягоных наказаў. Збаўленне справядлівых паходзіць ад Пана. Читання другого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Браты, мы ведаем, что той, хто воскресив Пана Єзуса, і нас воскресить разом з Єзусом, і поставить перед собою разом з вами. Бо ўсё дзеля вас, каб помножение ласки у многих выкликало шодрую подяку дзеля Божьей славы. Тому мы не губляем отваги, бо хоть знешне наш человек и тлея, духовный з дня у день обновляется. Часовое легкое терпение наше дае нам безмерное богатие вечной славы. Коли мы зважаем не на бачное, а на небачное. Тому что бачное часовое, а небачное вечное. Мы ведаем, что коли земный дом нашего жилья развалится, то от Бога маем жилье, нерукотворный вечный дом у небесах. Это Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Такая воля майго Отца, каб кожны, хто верыць у Сына, меў вечнае жыццё, і я воскрешу яго апошні дзень, кажа Пан. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Яна. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус сказав своїм учням: «Нехай не тревожится сердце ваше, верьте у Бога и у меня верьте. У доме Отца моего шмат святлиц, а коли б так не было, ті сказал бы я вам, что иду подрыхтовать место для вас. И коли пойду и подрыхтую вам место, приду знову и заберу вас до себе, каб и вы были там, где я. А дорогу, куды я иду, вы ведаете». Каже йому Томаш: «Пане, не ведаем, куды ідеш. Як же можем ведать дорогу?» Єзус сказав йому: «Я дорога и правда и життя.
ніхто не прыходзіць да Айца інакш, як толькі праз мяне. Гэта слова Пана. Сядайце, калі ласка. Паважаныя ў Хрысце, дарагія браты і сёстры, паважаныя вернікі, якія лучацца разам з намі праз агляданне інтэрнэт-трансляцыі, хто слухае нас у розных куточках, дзякуючы Аве Марыя, радыё. Сягоння Маці Касцёл ушаноўвае памяць усіх святых памерлых вернікаў, якія жылі на гэтым свеце. Асаблівым чынам мы узгадваем тых нашых продкаў, наших родных і блізкіх, якія жылі тут, на гэтай буцлаўскай зямлі. А сягоння імёны якіх мы ўзгадваем і давяраем іх анёлаў Божых, каб занеслі гэтую нашу людскую малітву удзячнасці, даверу, з просьбай аб міласэрнасці для іх душаў, каб яны знайшлі шчаслівасць вечную. Бо такая воля Айца майго, кажа Христос, каб кожны, хто верыць у Сына, меў жыццё вечнае, і я ўваскрашу яго ў апошні дзень, кажа Пан. Ненадарэмна Маці Касцёл у першыя дні лістапада выбірае гэты дзень, каб ушанаваць памяць родных і блізкіх спачылых. Сама прырода нагадвае нам аб гэтай праўдзе, што прыходзіць такі час, што трэба адысці. Мудры Саламон сказаў, мерай чалавечага жыцця з'яўляецца гадоў 70-80, калі мы моцныя звыш таго, з'яўляецца дарам Божым. А ў даўнія біблейныя часы, яшчэ за доўгія часы нават да Давіда і да самога прышэсця Сына Божага, мы чытаем такія словы: збавеннай справай з'яўляецца і добрай для чалавека памятаць пра сваіх спачылых і заносіць сваю малітву. І мы сягоння збіраемся з розных куточкаў, бо тут нашыя карані, тут нашыя вытокі, каб стаць перад Панам Богам і памаліцца за душы нашых продкаў. Неаднойчы мы бывалі на магілах тых, каго мы любім, і з левага і з правага боку. Асабліва ў цяперашні час віднеюцца аблічы тых, хто жыў, хадзіў па гэтай роднай зямельцы. На некаторых ёсць такія прыгожыя надпісы, накшталт такога: памятай, праходзячы, што я быў такі, якім ты цяпер зараз, але ў хуткім часе будзеш такім, якім я зараз. Альбо мне падабаецца наступны надпіс у духу сягонняшняй літургіі: час бяжыць, смерць надходзіць, вечнасць чакае. Таму у нашай святыні перад алтаром гэта сімвалічная дэкарацыя, якая прадстаўляе гэтую праўду, што час бяжыць вельмі хутка. Як гэтая прырода. Прыходзіць такі час, што ўсё нараджаецца, ўсё зігаціць, і мы дзівімся, насколькі прыгожая наша радзіма, а на гэтай зямельцы прыгожая прырода. Потым час, калі прыходзіць, прыносіць плады, і мы гэтаму радуемся, назапашваем сабе і дзякуем Пану Богу. Але прыходзіць восень, якая не толькі прыгожая у колеры восені, але яшчэ мы бачым, як і тое лісце, якое зусім нядаўна было поўнае жыцця і сілы, яно вянець, і яно сохнець, і яно падае, даючы магчымасць адпачнуць, каб набрацца сіл і знову у наступным годзе пачаць цыкл новы жыцця. Так, як і ў нашым жыцці. Дзядуля, бабуля радзілі бацькоў нашых, а тыя нас, і тых ужо даўно няма, і мы заўважаем, што перажываем многія з нас тут прысутная восень, што і сілы не такія, час бяжыць, смерць надыходзіць, вечнасць чакае. Мае дарагія, аб гэтым сягоння важна, каб мы падумалі і перадусім памаліліся за тых, каго мы любім. Касцёл павучае, што Христовы касцёл дзеліцца на 3 узроўні: касцёл трыумфуючы, касцёл пілігрымуючы і касцёл церпячы. Учора мы з вамі разам узгадывалі касцёл, які асягнуў збаўлення, асягнуў мэту свайго жыцця. Сярод іх былі тыя, каго мы шануем, памятаем, хто
хто знаходзіцца на паліцах нашых алтароў, тыя святыя, дастойныя Божыя мужчыны і жанчыны, хлопцы і дзяўчаты, юнакі і нават дзеткі, якія за гэта жыццё ўжо маглі асягнуць шчаслівасць вечную. Сягоння мы ушаноўваем памяць касцёла церпячага. Мы па навуцы касцёла ведаем, што смерць гэта не канец жыцця. Так як Езус сягоння сказаў: «Такая воля Айца майго, каб кожны, хто верыць у Сына Божага, меў жыццё вечнае, і я ўваскрашу яго ў апошні дзень». Мы ўсе хрысціяне, і мы верым у Сына Божага, і верым, што смерць гэта не канец жыцця, гэта толькі часовая разлука. Вось чаму этымалогія цэмента ж, так як у нашай культуры заведзена, гэта месца спачынку, гэта не канец, гэта толькі часова, каб потым маглі абудзіцца з лятаргу смяротнага і ўваскрэснуць да хвалы жыцця вечнага. Пасля смерці адбываецца праведны суд, як кажа навука касцёла, і ўсё залежыць ад таго, як мы жылі і чым напаўнялі сваё жыццё. Мудры Саламон кажа, што сее чалавек за жыцця, тое будзе спажынаць у вечнасці. Альбо ў нашым простым беларускім народзе кажуць людзі: ёсць час кідаць камні, ёсць час збіраць камні. І вось якраз праведны суд — гэта час, калі трэба разлічыцца за кожнае слова, за кожны ўчынак, за кожную думку, альбо за кожнае бяздзеянне, якое мы учынілі ў сваім жыцці. Я раджу вам вельмі шчыра прачытаць хоць раз у жыцці сведчанне Глорыя Полы. Гэта пані доктар, стаматолог з Аргенціны, якая аднойчы трапіла пад маланку, і на 76% яе паражэнне было цела і ўнутраных органаў. Фізічна яна не магла выжыць, і будучы ў рэанімацыі, потым, як апісвае, яна перажыла гэту сустрэчу з Богам, і Бог сказаў: «Даю табе шанс вярнуцца ў гэты свет. Даю табе жыццё, каб ты была сведчаннем, што чакае з чалавекам пасля ягонай смерці». Яна апісвае, што яна была добрай каталічкай, кожную нядзелю на імшы, споведь сістэматычная, ахвяраванні для касцёла на патрэбы місій бедных і гэтак далей, і штодзённая малітва. Здавалася, ёй ж яна сумленная каталічка, а яна кажа, што яна столькі сябе па-іншаму адкрыла ў вачах справядлівага суддзі, як у люстэрка ўбачыла ўсе вось гэтыя беззаконні, якія ў сваім жыцці здзейсніла. Таму, мае дарагія, як важна, каб мы ўжо тут жывучы памяталі аб гэтым. Не зусім, а можа часткова нашыя спачылыя таксама пра гэта забываліся. І хто ведае, многія з іх па-каталіцку былі пахаваныя, сярод іх і тата, і мама, і дзядулі, і бабулі, і браты, і сёстры, сужанкі, і дзеткі нашыя. Ці яны былі перад Богам праведнымі? Ці яны былі святымі за жыцця? Толькі святы і богаўугодны чалавек можа знайсці шчаслівасць вечную. Ці былі яны такія? Я ўжо не кажу пра гэтыя пустасловыя словы, пра гэтыя маты, пра гэтыя вульгарныя паводзіны, пра гэтыя нечалавечыя, быць можа, альбо не зусім хрысціянскія учынкі. Яны ўсё гэта перажывалі. А можа, у адносінах да нас не заўсёды яны былі дастаткова строгімі. Можа, навучылі нас быць добрымі людзьмі і працавітымі, але да Бога не давялі. І ад таго, што не давучылі, не дасказалі, не паказалі, як трэба, справядлівасць Божая вымагае ім чысціц альбо мытарства. І гэта таксама ёсць дар міласэрнага Айца для тых душаў спачылых, якія чакаюць на шчаслівасць вечную. Яны ўсе будуць збаўленыя, яны ўсе прызначаныя да шчаслівасці вечнай, але за тое, што недастаткова Бога любілі, і, быць можа, да людзей не зусім тактоўна ставіліся, зараз яны павінны пакутаваць, і нічога для сябе яны не могуць зрабіць, бо ў гэтым і ёсць справядлівасць. Як жыў, так будзе і вечнасць. Але мы ім можам дапамагчы. Мы,
тыя, якія называемся іхнымі патомкамі. Якім чынам? Для нас важна, каб з'есці можна было, падтрымаўшы цела сваё, каб добра адпачнуць, апрануцца, каб якаясьці мінімальная камфорт і выгода была. Гэта важна для нас, бо важна для фізічнага існавання. Яны цела не маюць, яны сталіся даўно прахам, а душа, якая ў большасці з'яўляецца асобай людской лічнасцю, яна не падлягае гэтаму фізічнаму закону, яна духоўная. І што яна патрабуе, мае дарагія? Як мы патрабуем хлеба з вадою, так яны патрабуюць нашай любові і нашай міласэрнасці. Накшталт, штосьці добрае мы можам зрабіць, ці для касцёла, ці для іншых патрабуючых людзей. Столькі людзей знаходзіцца ў патрэбе. І калі сэрцам адчую, у сэрцы такое натхненне: дапамажы гэтай бабулечцы, адведай, купі ей хлеба, можа, паленне нашчапай, альбо у хатцы прыбяры, проста паразмаўляй, спытайся з чалавекам і ўзбудзі такую інтэнцыю. Хоць не хочацца мне, і часу няма, можна і ў доме што-небудзь зрабіць, але пайду зраблю. Божа, ты гэта палічы за справядлівасць і будзь міласэрны для майго сыночка, які адышоў у вечнасць, для майго мужа, які год таму спачыў, для маёй дочкі, якая ад анкалогіі адышла ў вечнасць. Найпрыгажэйшы дар, які мы можам ахвяраваць, гэта наша малітва. Сімвал малітвы нашай – гэта той зніч. І мы сягоння запаленымі гэтымі знічамі, знакам нашай малітвы ад касцёліка пойдзем да нашага места спачынку нашых продкаў, каб там гэтую малітву у знак нашай любові пакінуць, заставіць. Яна будзе зіхацець, нагадваючы аб тым, што мы помнім пра ім, што мы любім іх і ніколі не забываем. Прынамсі, раз у год наведуючы месца спачынкаў сваіх. Найпрыгажэйшай малітвай з'яўляецца бескрывавая ахвяра еўхарыстычная. Мае дарагія, вось чаму мы прыносім гэтыя запісачкі, тут у гэту кожачак перад алтаром складваем з надзеяй, што тут, у гэтым святым месцы, які Бог выбраў, каб мы даносілі малітвы да Пана Бога, загучаць і іхныя імёны, каб анёламі Божымі занесеныя перад трон справядлівасці суддзі справядлівага выпрасіць дар прабачэння і шчаслівасць вечную. І дадзена ім гэта будзе ласка, і яны знойдуць шчаслівасць вечную. Неаднойчы у снах, быць можа, у якісьці візіях інтуіцыўна яны прыходзяць да нас і просяць ці есці, ці ж у чымсьці хвалюючым якімсьці сцэне да нас прыходзяць з просьбай аб тым, каб мы успомнілі пра іх, памаліліся. О, нават зараз знак ад Бога атрымаў, штукатурачка звалілася зверху, значит, просяць яны так. Ксёнд, скажы аб гэтым. Таму кажу, мае дарагія. Не только мы заносім, але яшчэ і з неба на нас прыходзяць. Таму, як знойдуць шчаслівасць вечную, памятайце з твайго роду. А я ведаю, што бо шмат людзі старэйшыя апавядалі розныя гісторыі, як людзі баранілі гэтую святыню у часе савецкім, як клапаціліся вось пра яе. Яны ўжо даўно спачываюць у магільцы. І гэта вашыя вось продкі. І я перакананы, што многія з іх з'яўляюцца ўжо ў небе. І хоць касцёл не ведае іх, але Бог ведае. І будзем прасіць, каб яны там з неба, хто ўжо асягнуў шчаслівасць вечную, каб яны дапамаглі не толькі нам быць годнымі людзьмі, добрымі хрысціянамі, але каб дапамаглі нам яшчэ захаваць іх спадчыну, што яны з такім боем захавалі, абераглі і нам з надзеяй перадалі. Будзем прасіць іх таксама дапамогі, каб знайшліся мецэнаты, тыя добрыя людзі, якія дапамогуць нам супольна разам аднавіць гэтую святыню. Таму давайце з вялікай павагай, з такім шацункам вызнаем нашу хрысціянскую апостольскую веру ў тое, што існуе ж сувязь паміж жывымі і спачылымі, паміж жывымі і святымі, і просім іх і для іх шчаслівасць вечную, веру ў адзінага Бога.
Праз Езуса Христа, які перамог смерць і хоча прывесці ўсіх людзей да хвалы з мёртвых паўстання, даверым Богу нашыя просьбы і малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён, удзяляючы святыя сакраманты, вёл людзей да новага жыцця. Цябе просім. Молімся за ўсіх памерлых вернікаў, каб так, як зерні, кінутыя ў зямлю, яны абудзіліся да жыцця ў вечным шчасці. Цябе просім. Молімся за памерлых святароў, законных сясцёр і братоў, каб Христос, якога наследавалі ў сваім жыцці, стаў іх узнагародаю. Цябе просім. Молімся за памерлых кіраўнікоў дзяржаў, правадыроў народаў і дзеячаў культуры, каб у небе Бог быў іх айцом і праўдай, якую яны шукалі, а таксама храством, якім яны захапляліся ў стварэннях. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых бацькоў, родных і дабрадзеяў і ўсіх, за каго мы абяцалі маліцца, каб, дзякуючы Божай міласэрнасці, яны былі далучаныя да шэрагу святых. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы былі вольнымі ад зямных упадабанняў і шукалі вечных каштоўнасцяў. Цябе просім. Молімся за нашых спачылых родных і блізкіх, за нашых продкаў, хто спачывае на парафіяльных могілках, альбо на могілках у ваколіцах, альбо дзесьці ў свеце. Няхай наша супольная малітва, перадусім бескрывавая ахвяра Езуса Христа, будзе даспадобы справядлівасці Божай, і душы знойдуць прабачэнне і шчаслівасць вечную. А нам надзею на хуткую сустрэчу з імі Цябе просім. Божа, праз заслугі Твайго адзінароднага Сына выслухай нашыя пакорныя малітвы, будзь міласэрны для ўсіх памерлых вернікаў і прымі іх да свайго валадарства, любові і супакою праз Христа Пана нашага. Амен. Вечное в небе дай отпочивание душам померлым наш ласкавый Пане, а ясность неба хай им светить вечно, хай бачать в очи Божае обличчя. А ясность неба хай им светить вечно, хай бачать в очи Божае обличчя. Вызвали души верников померлых, литость пошли им по землю полеглым. Хай Твоя ласка, Божа милосердный, гнев справедливый судным днем поменьшить. Хай Твоя ласка, Божа милосердный, гнев справедливый судным днем поменьшить. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костюлу святому. Усемогутный и милосердный Боже, просим Тебе за Твоих померлых слугов, яких Ты одарил новым жыццём у сакраманце хросту. У гэтай ахвяры абмый іх ад грахоў крывёю Христа и прабачым усе правіны ў Твоёй милосердной любови праз Христа, Пана нашага. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Гору сердце. Возносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо.
Сапраўды годна гэта і справядліва слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча ўсемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён прыносіць збаўленне свету, адраджае людзей да новага жыцця, а памерлым дае ўваскрашэнне. Праз яго твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы тваёй, гасана на вышынях, благословленный той, хто прыходзіць у імя Пана, гасана на вышынях. Сапраўды, Божа, ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў, гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присяга. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго любові разам з нашым папам Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы дышоў з гэтага свету. Дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амен. Молімся да Айца Нябеснага, як навучыў нас Езус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя.
Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякай неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навек. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам, просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго і будь ласкава згодна з Твоей воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана нехай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце бліжняму знак супакою. Цілої крові Пана нашого Ісуса Христа. Баранку Нехай допоможе Божий, нам, приймаючи м'яку який досягнути береш на вічне. себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, подари нас супокоєм. Завсёди тримався заповіді одні. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленное, покликанное на вечеру ягоную. Я не варта, а ты большой при мне, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Світло вічне, нехай їм світить, о Пане, поміж святих Твоїх навеки, бо Ти добрий. Вічний відпочинок дай їм, Пане, а світло вічне нехай їм світить поміж святих Твоїх навеки, бо Ти добрий. Світло вічне нехай їм світить, о Пане, поміж святих Твоїх навеки, бо Ти добрий. Вічний відпочинок дай їм, Пане, а світло вічне нехай їм світить поміж святих Твоїх навеки, бо Ти добрий. Світло вічне нехай їм світить, о Пане, поміж святих Твоїх навеки, бо Ти добрий. Вічний відпочинок дай їм, Пане, а
а святло вечное няхай им светить поміж святых Твоих навеки, бо Ты добрый. Святло вечное няхай им светить, о Пане, поміж святых Твоих навеки, бо Ты добрый. Вечных odpoczynок дай им, Пане, а святло вечное няхай им светить поміж святых Твоих навеки, бо Ты добрый. Святло вечное няхай им светить, о Пане, поміж святых Твоих навеки, бо Ты добрый. Вечных odpoczynок дай им, Пане, а святло вечное няхай им светить поміж святых Твоих навеки, бо Ты добрый. Святло вечное няхай им светить, о Пане, поміж святых Твоих навеки, бо Ты добрый. Вечных odpoczynок дай им, Пане, а святло вечное няхай им светить поміж святых Твоих навеки, бо Ты добрый. Яго воскресение і жыццё, хто верыць у мяне, калі нават і памрэ, будзе жыць, а кожны, хто верыць у мяне, не памрэ ніколі. Молимся, милосердный Ойче, мы приняли сакрамент Твоего единородного Сына, який за нас помер на крыжи у воскрес у славе. Покорно Тебе просим, как усе померлые верники, очищенные пасхальной вярой, стали удельниками хвалы будучего у воскрешения праз Христа, Пана нашего. Амен. Мои дорогие, послухайте парафіяльные объявы, переживаем октаву, молитву за наших спочилых продков, накатываю, когда наш христианский, католицкий обовязок наведать могилы, упорядковать их, занести свою молитву и памятать перед Паном Богом за тых, хто близкий нашему сердцу, хто стаяў у вытоках нашага роду, нашай сям'і. Нехай гэта удзячнасць і звычайная людская памяць
будзе знакам гэтых дзён. Нагадваю, што кожны дзень праз наведаванне могілак альбо места захавання вернікаў, знаходзячыся ў ласцы, асвячаючы, маючы прывязанасць да граху, молячыся ў іх інтэнцыях, малітвай касцёла можна атрымаць адпуст. Гэта прыгожы дар, які амаль нічога не каштуюць, акрамя нашай волі і нашага жадання, якое можам ахвяраваць за кагосьці аднаго з памершых з роду нашага, і не абавязкова з роду, сяброў, знаёмых. Пастарайцеся скарыстаць гэтай нагоды. Парадак імшаў такім чынам будзе выглядаць. У панядзелак святая імша у 9 гадзін, у 8:30 будзе выпамінкі і таксама у 8 гадзін ружанец. У аўторак, сераду, чацверг святая імша ў 18 гадзін, у пятніцу таксама ў 9 гадзін раніцы, у 8 гадзін ружанец, 8:30 выпамінкі і ў 9 святая імша за душы нашых спачылых продкаў. У суботу ў 12 гадзін, і гэта дзень, калі з розных куточкаў прыедуць вернікі і гэтым малітвамі будуць кіраваць айцы францісканцы, якія працуюць на нашай зямельцы. Пастараемся падрыхтавацца да гэтага прыезда і дапамагчы пілігрымам, прынамсі, цёплай гарбатай. Буду вельмі вам за гэта удзячны. У нядзельку у 10 гадзін і у 12 гадзін святая імша. Хачу падзякаваць усім вернікам, якія дапамагалі пры ўборцы касцёла. Дзякую вам за такую талаку спрытную. Паўгадзінкі, тэрыторыя чыстенькая, таму дзякую вам. І таксама асабліва хлопцам дзякую, што на працягу гэтага тыдня некалькі раз так моцна дапамагалі ў упарадкаванні тэрыторыі і рэчаў, прывезеных на патрэбы нашай парафіі. Мае дарагія, пры крыжы, які з вашага левага боку, ёсць невялічкі столік з вырабамі дзетак нашай парафіі і скарбоначка Карытас. Яны зрабілі сваімі ручкамі гэтыя такія прыгожыя падзелачкі, і набываючы за сімвалічную якуюсьці ахвяраванне, мы зложым на патрэбы Карытас. Карытас — гэта дабрачынная харытатыўная арганізацыя, якая дзейнічае па ўсяму свету, і цешуся, што яна ў нас ёсць. Дзякуючы іхным ахвяраваннем альбо служэнню, розныя людзі, не толькі ў касцёле, але і розныя патрабуючыя дзяржаўныя установы, як дом апекі і старэйшых, і меншых, могуць набыць розныя такія рэчы, патрэбныя да звычайнага такога жыцця. Такая дробязь, але праз гэтую дробязь канкрэтная будзе дапамога у якойсьці канкрэтнай справе. Таму дзякую, што такое арганізавалі, і Божых ласк вам усім хочацца пажадаць. Мае дарагія, добрай нядзелькі вам усім жадаю, і сагравайцеся гэтымі словамі, якія калісьці мой пробаш сказаў, бо тады касцёлы не былі атапліваемыя, яшчэ, можа, халадней было, чым тут у нас. Ён казаў: каму ў касцёле, каму холодна, то помніце, у пекле горача будзе. І тады ніхто не казаў, што ў касцёле студона, не пайду ў касцёл, бо там холодна. Бо ведалі, што калі холодна ў касцёле, значыць у пекле будзе горача. Але дзякую за зразуменне, мае дарагія. Зараз, пасля таго, як мы памолімся, жадаючы атрымаць адпуст, адбудзецца працэсія на могілкі, дзе спачываюць нашыя святары, якія тут калісьці працавалі і там на могілках пахаваныя, дзе спачываюць нашыя родныя і блізкія. У гэтым часе можна запаліць лампадачку і ручкамі сваімі, сябе саграваючы, занясём гэтую лампадачку на магілкі нашых родных. І таксама пойдзе на чале працэсіі крыж, ліхтары, гэтыя 4 запаленыя знічы на магілы нашых святароў, і за святаром пойдзеце усе вы астатнія. Пасколькі святыня наша юбілейная, і многія з вернікаў прыехалі, можа, упершыню ў гэтым годзе, а можа, хтосьці, глядаючы нашу трансмісію з Аўстраліі ці з Філіпін далёкіх, хоча таксама далучыцца да гэтага адпусту, бо і там ведаюць пра буцлаў, і нават у Мексіцы распаўсюджваецца культ Маці Божай буцлаўскай сярод простых людзей. Мексіканцам неяк лягла аблічча Маці Божай з маленькім Хрыстом, і зараз не толькі Маці Божая Гваделупская, але яшчэ і буцлаўская папулярызуецца на амерыканскім кантыненце.
Ойче наш, который есть у небе, святись. Вітай, Марыя, поўная ласкі. Хвала Отцу и Сыну и Святому Духу. О Марыя, без граху першароднага пачатая, вечны адпачынак дай ім, Пане, Пан з вами, И с Духом Твоим. нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу. Ой, дарагі, буду вельмі прасіць, каб адразу, пасля таго, як мы за Хрысту пойдзем, адразу выхадзіць з касцёла і ўжо ўстрайваецца ў працэсію. Святы Міхалі Арханёле, Бережи нас у змаганні супроть спокусов и пасток злого духа, будь нам обороною, князю войска небесного, моцею Божию скинь у пекла сатану и інших злых духов, якія на згубу снують по свете. Святая Богородица, у наших потребах не погаджай молением нашим, як усялякой злой пригоды, выбавляй нас завсёды, Панна хвалебная и благословленная, о Пане наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай. Давай. Ангел панский свистовал Пане Марии и зачала от Духа Святого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Будь я слуга панская, нехай мне станется поводле Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. А слово сталось телом и поселилось меж нами. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Вечный отпочинок дай им, Пане, а светло вечное нехай им светить. Вечный отпочинок дай им, Пане, а светло вечное нехай им светить. Вечный отпочинок дай им, Пане, а светло вечное нехай им светить. Нехай отпочивають у супокої. Амен. Добрий Єзо наш Пане,
вечное спочивання, нехай відпочивають у супокою вічним. Амен.